Воу-воу-воу. Гей, прывітанне. Сёння у нас прадаўжэнне балаболкі 02. Так, мне ў каментарах нават напісалі, што трэба, пра што пагаварыць, але, напэўна, гэта не вельмі цікава, таму што ў шмат відосах, якіх гэта было, белізна над дарогай. Гэта ў нас проста у Грузіі белізну высушваюць дзесьці на вяровачках, і калі нету балкона, ці дзе можна, ці дзесьці ў двары бываюць нейкія прылады, каб сушыць белізну, то ёсць вяровачкі паміж, напрыклад, акенцам і фанарным стаўбом. Вось, нацягваюць веровачку, делают колесико, вось, и такая замкнутая петля атрымліваецца, прышчэпліваюць белізну, и она адыходзіць, высушваецца, и назад у акенца прыходзіць. Это все так крутится. Вось так сушыць белізну. Выглядае, калі гэтай белізны шмат, то прыгожа. Яшчэ, напэўна, гэта ўжо з гадамі прыходзіць, што прыгожа гэта ўсё, гэту белізну прышэпліваюць. То есть спачатку, напрыклад, маленькія насочкі, вялічкія насочкі, потым нейкія сукенцы і так далей. То есть яно так неяк всё не проста што было, то пад руку і прышпілілі. Так, як пераходзіць вуліцу, тут у Грузіі цікава, што ёсць пераходы, калі са святлом, са светафорам, то ты пераходзіш, але паглядваеш усё роўна налева-направа. То есть тут як і проста. Але калі зебра ёсць, няма светафора, то тады наогул вуліца пераходзіцца так, быццам зебры ці наогул няма, ці яна зусім везде. То есть пераходзіць вуліцу можна у любым месцы, не там, дзе зебра, і гэта будзе для вадзіцеляў, для большасці тое ж самае, што ты пераходзіш па зебры. То есть яны могуць не остановиться, могуць остановиться. У нас в Беларусі было, што зебра, ты можаш ісці, паглядзеў, вось, і заўсёды останавливаюцца, таму што, напэўна, міліцыянты за гэта ж глядзяць, штрафуюць, і, ну, вось гэта так. Тут цябе могуць не прапусціць на зебру, але прапусціць не на зебру. То есть, наогул, можна разлічваць, што зебры няма, але пераходзіць можна везде. Вось, напэўна, так. Ну, гэта трэба прывыкнуць. То есть, ты робіш шаг, крок на дарогу, вось, глядзіш, калі машына прыпыняецца, зменшае скорасць, тады хуткасць, тады ты ідзеш далей. Калі не, то чакаеш, калі другая машына праедзе, калі яна зменшыць хуткасць, тады ты пераходзіш. Вось, напэўна, так. Далей. Гісторыя пра нечыстоты. Выхожу я аднойчы з кватэры, і на першым паверхе у нас паверсе нейкая вада льёцца зверху. Вось. І суседзі, яны ходзяць і не ведаюць, што рабіць. А там пластыкавым сайдынгам зароблена ўсё, і не бачна, што там. Я кажу, што у мне быў час вось вольны, і я кажу, што я магу паляцець, у мяне есть стрымянка, то есть я магу гэта адчыніць і паглядзець, што там унутры. Вось, а суседзі сказалі, што да, будзе так добра.
І я пайшоў за стрымянкай, за лесвіцай. Вось, адчыніў, там быў такі лючок, і там былі трубы, каналізацыя, то есть тоўстыя трубы. Вось, і там быў пераход на 90 градусаў, то есть са ўсіх паверхаў труба, і на 90 градусаў пераход, кудысьці там зліваецца. І вось гэты пераход, ён быў зафіксаваны на нейкай провалачцы міліметровай. І яна зламалася, і атрымалася, што гэты две трубы, у іх была нейкая дзірачка, праз якую шмат вады магло вылівацца. Ось. Я пайшоў у мяне былі нейлонавыя сцяжкі, такія доўгія, і гэта можна было падладзіць проста гэтымі сцяжкамі. Ось, і гэта даволі высоко было, і я рукамі так вот гляджу і подцягваю трубу, а тое, што ў гэтай трубе льецца, яно мне у твар. Я апрануў нейкія акуляры, вось, каб зрок можна было, каб у глазкі мне нічога ў вачкі не попало. Вось, і я вось гэта ўсё раблю, і мне вось усё льецца ў твар. І толькі потым я зразумеў, што гэта ж маглі быць сікі-какі. Тое, што зліваецца, да, на трубе. Вось. І яно ўсё так па мне льецца. Я даволі хутка зафіксаваў. І атрымалася, што потым я яшчэ лепей зрабіў. Купіў нейкія яшчэ больш тоўстыя нейлонавыя сцяжкі. Вось, і атрымалася, што праблему вырашыў, і пайшоў мыцца. Ось, нечыстоты ў твар — гэта такі вопыт забаўны. Далей. На гэтым жа першым паверсе там было святло на ўсіх паверхах, яно аўтаматам зажыгаецца, уключаецца, калі нехта е. То есть не ад гуку, як у нас было ў Беларусі, а сэнсар прысутнасці ёсць. Да? Вось, а на першым паверсе наогул не было гэтага ні сэнсара, ні лямпачкі, ўсё было выдрана з карнямі, і калі увечары ты ідзеш, то нічога не бачна, трэба нейкі ліхтарык уключаць. Таму я паглядзеў, што ў магазине яно каштуе не шмат, 10 прыкладна, напэўна, до $10. Нейкая простая штука пад адну лямпачку з сэнсарам. Вось прысутнасці. Я уладкаваў гэтую лямпачку. Вось яно ўсё працавала. І я гэта ўсё рабіў на лесвіцы, на стрымянкі таксама. І я злажу з лесвіцы, і падходзе хлопец з нашага пад'езда, грузінскі. Вось ён ні па-руску, ні па-ангельску нічога не кажа, я яго сустракаў раней. Падыходзіць і проста мяне так абняў на некалькі секунд, і потым ўсё. І нешта па-грузінскі мне сказаў. Вось, я не зусім зразумеў, што гэта. То есть, ці гэта так, дзякуй, ён сказаў, ці проста яму хацелася пабнімацца. Але вось такі опыт быў нейкі такі незразумелы. Вось. Абняў хлапец, і гэты же хлапец некалькі дзён таму нёс некалькі бутэлькаў газіроўкі, малака, нешта такое. Вось ён да пад'езда падыходзе,
Я там па якіх-то сваіх справах быў. Вось. І ён паказвае, што ўжо не можа несці, нешта мне кажа па-грузінскі, дае мне гэты пакетик з вадой. Вось, ну і я зразумеў, што трэба яму дапамагчы. Вось. І данёс яму да кватэры. Вось, ён падзякаваў мяне. І вось так мы з ним. Так. Далей. Водители таксовок и не только таксовок. Я у Менску асабліва не бачыў такого. То есть тут часто водят водители одной рукой. Одна рука на... Ох. Так, уключилось святло. Не было электрычнасці у нас. Так, напэўна, цікавее свет. Да. Тут, там, ось. Так, светло. Одна рука у водителя. То есть отрымливается, что тут водители довольно часто одна рука на окенце и одной рукой руль трымаюць, пераключаюць перадачы і нават калі трэба повернуть улево, да, то есть у тебя пераключальник вось тут, да, то есть это можно зрабіць вот так левой рукой, да, тюк-тюк, а яны вось так пераключили і гэтай же рукой вось так пераключаюць. Тут можа быць сигарета, можа быць просто нічога, да, то есть калі гэта выглядае, што яны вось напалову рэлаксяць, і вось гэта частка, яна не павінна нічога рабіць. Наогул нешта ў гэтым ёсць, то есть менавіта рэлакс, адпачынак такі у грузін, ён больш выяўлены, чым у сярэднім у беларусікаў. Ось, то есть тут бачна, як кожны дзень у дворыку збіраюцца мужыкі, яны не бухаюць, да, а размаўляюць і гуляюць у нарды ці даміно. Атрымліваецца, гэта выглядае цудоўна. Напэўна, нам у Беларусі патрэбна тоже таксама ўвесці нейкія такія гульні для мужикоў без алкашкі. Хаця і з раніцы бываюць тут і бухаюць. Але крыху і віна. Так, далей. Тут ёсць цікавая штука, што у двор у наш заязджае, не толькі ў наш, заязджае мікрааўтобус, у якім ёсць разлічныя садавіна, агародніна. І калі яна заязджае, яна сігналіць. То есть у дамах ведаюць, што прыехала машына, і калі табе нешта патрэбна, то ты выходзіш і можна купіць каля пад'езда твайго ці там у 20 кроках. Ты можаш купіць бульбы, капусты, ўсё, што заўгодна. Ось. І менавіта калі нешта такое цяжолае, і для старых гэта вельмі зручна. Калі дадому тебе нешта такое цяжкое прыязджае, і кошт, напэўна, такі ж, як і у крамах проста можна сустрэць, таму круто. Я сам калі чую і бачу, што ў мяне мала садавіны, агародніны, я набіраю пакетаў там, вось, і нешта там засаліць можна, замарынаваць, нешта прыгатовіць, таму што гэта ўсё у крокавай даступнасці. Вось, таксама гэта можна было б пераняць у Беларусь.
Далей, як у Батуме аджалі мора гісторыя. То есть тут робяць востраў. У адным месцы быў рэстаран і кавалак мора. Вось. І зараз там робяць востраў, і атрымліваецца, што рэстаран, які там добрая кухня, і у цябе быў з рэстарана ты мог глядзець на мора, зараз ты будзеш глядзець на, я не ведаю, нейкія там дамы ці штосьці такое. Атрымліваецца, што у рэстарана забралі адну з штук, за якіх, ну, напэўна, рэстаран і плаціў вялікія грошы каля мора. Вось, зараз там ужо, напэўна, год ідуць працы, можа не год, можа ўжо і 2. Вось. І там усё больш падымаецца ўзровень гэтай сушы. Вось. І хутка, напэўна, пачнецца нешта строіцца. Там будзе буквально як у нейкіх гэтых Абу-Дабі і не Абу-Дабі, Арабскіх Эміратах, дзесьці, калі строіць остраў і нешта на ім там вельмі дарагія домікі. Вось. І гэта будзе тут. Так, все. Гэта у нас балаболка была другая з гісторыямі беларусіка у Грузіі. Все, да пабачэння, пішыце каментары.